16 ліпеня 1944 у той дзень у Мінску на полі былога іпадрому ў канцы чырвонаармейскай вуліцы адбыўся унікальны парад, які практычна не меў аналагаў у сусветнай гісторыі. Ва ўрачыстым страі ішлі партызаны, больш за 30 000 чалавек. За час акупацыі яны пусцілі пад адхон звыш 11 000 варожых эшалонаў і 34 бронецягнікі. Разграмілі амаль 1000 гарнізонаў непрыяцеля, ўзарвалі 819 чыгуначных і амаль 5000 іншых мастоў. Яны і на парадзе былі са зброяй, гатовыя да бою. У тыя дні ўсе цэнтральныя газеты абышла фатаграфія, на якой быў адлюстраваны казёл, што крочыў на чале калоны. Ваяўнічая жывёла з'явілася ў атрадзе брыгады «Народныя мсціўцы». У 1943 пераносіла з партызанамі ўсе нягоды палявога жыцця, перавозіла на сабе медыкаменты. Кажуць, калі лясныя воіны сумесна з рэгулярнай арміяй бралі вілейку, казёл, які атрымаў мянушку «Малыш», заязджаў у вызвалены горад на танку. І таму, хоць на парад запрасілі камандуючага трэцім беларускім фронтам генерала Івана Чарняхоўскага і члена ваенсавета генерала Васіля Макарова, партызаны вырашылі: «Малыш таксама заслужыў быць на такім доўгачаканым свяце». Жывёлка адразу заняла сваё звыклае месца наперадзе калоны і, зразумела, выклікала непадробнае здзіўленне ў генералаў, якія прымалі парад. Варта сказаць, што першы пасляваенны парад народных мсціўцаў адбыўся 9 ліпеня 44-го ў Магілёве. У ім удзельнічалі 4 партызанскія палкі, 3 брыгады і 7 асобных атрадаў Бялыніцкай, Магілёўскай і Шклоўскай ваенна-аператыўных груп. Усяго больш за 8 000 партызанаў. У калонах, акрамя іх, прайшлі байцы чырвонай арміі. Паводле ацэнак гісторыкаў і відавочцаў, удзельнікамі параду разам з гледачамі сталі 25 000 чалавек. Ну а эстафету мінскага партызанскага параду пераняў Віцебск. У нядзелю 23 ліпеня 44-го на Сяной плошчы і Пралетарскім бульвары выступілі партыйныя дзеячы, камандзіры партызанскіх падраздзяленняў і часцей чырвонай арміі. Пасля міма трыбуны прайшлі байцы 7 партызанскіх брыгад і салдаты, якія аднаўлялі горад, за імі калоны працоўных. У парадзе паўдзельнічалі 5000 партызанаў і каля 10 000 грамадзянскіх. І яшчэ некалькі лічбаў. З 1941 па 44 у партызанскіх радах змагаліся 374 000 чалавек, з іх 70 000 жанчыны. Паводле звестак беларускага штаба партызанскага руху, звыш 44 000 народных мсціўцаў аддалі сваё жыццё за вызваленне радзімы.